Вітаю гаспадарства. Складана пачаць. Перапаўняюць станоўчыя эмоцыі. Атрымаў вялікую дапамогу маральную і фінансавую на конт тумбы. Вельмі ўдзячны кожнаму, хто падтрымаў, і чытаю каментары. Галоўнае, не спыняйцеся, мы вам давяраем. І вось гэта, напэўна, гэта дакладна лепшая ацэнка таго, што мы робім. І проста ніякага маральнага права я не маю апусціць рукі. Ось. Таму вялікі дзякуй. Грошаў хапае. Тумбу аплаціў, ось толькі зараз прыехаў, аплаціў ужо. Ось, фактуру замацую, каб было бачна, куды пайшлі грошы. Дзякуй вялікі. Наконт выбараў, ці варта іх праводзіць, ці не варта? Канешне, варта. Гаспадарства. Нашыя продкі прыдумалі першую канстытуцыю, так званыя статуты. Таму у нас у крыві жыць па законе. Ось. Адзінае, што я хочу сказаць, гэта беларусы ў Беларусі, калі не ўпэўнены ў бяспецы, а ніхто ніякіх гарантыяў вам даць не можа, таму, калі ласка, беражыце сябе. Бо перыядычна тут паўстае пытанне, як вызваліць палітвязняў. Давайте паспрабуем не нарабіць новых. Вось з такімі, я нават не ведаю, як слова падабраць. Я пра план лайно, што адбываецца зараз. Вось, таму гаспадарства, мы на адной хвалі, я адчуваю падтрымку, я бачу, што нам давяраюць, усё ў нас атрымаецца. Беражыце сябе і да перамогі разам. Слава Ўкраіне! Жыве Беларусь!